Станіслав Музыка на турнір прыехаў з Ельскага раёна. Аб правядзенні IT-чэлленджа даведаўся ад настаўніка інфарматыкі і вырашыў паспрабаваць сілы. Матывацыя ёсць, у будучыні хлопчык плануе стаць прафесійным айтишником. Все началось с 8 класса, тогда я начал заниматься программированием для себя. Разрабатывал свои программы. К примеру, приложение, которое помогает отслеживать активность пользователя в компьютере. Школьнікаў аб'ядналі ў 25 каманд па 3 чалавекі. Задача гульнявая – сабраць як мага больш пшаніцы, капусты і морквы. Для гэтага трэба аператыўна настроіць алгарытм робота. Падтрымаць рабят прыехалі настаўнікі. Я привезла 2 ребят. Это Матвеев Даниил и Шевченко Алексей. Ребята полностью готовы и морально, и своими знаниями. Я думаю, что они блеснут на сегодняшнем турнире. Я очень верю в детей. Перад стартам удзельнікаў чакала сустрэча з кіраўніцтвам вобласці і партнёрамі мерапрыемства. Спікеры падкрэслілі важнасць лічбы для экономики и рассказали о падрыхтоўцы инженерных кадров со школьной лавы. Работа, которая происходит, то есть она просто необходима, чтобы выявить тех лучших и предоставить те условия, чтобы они учились и могли развиваться. Ну, естественно, познакомиться с современными технологиями, которые в университете используются для их обучения. Беларусьнефть – это действительно национальная компания, выполняющая главную миссию. Мы хотим, чтобы вот эти звездочки, вот эти таланты оставались жить и учиться на нашей земле, укрепляя сильные регионы нашей страны. И мы готовы им представить все возможности для раскрытия их потенциала и для того, чтобы их креативные идеи стали общим национальным успехом. Турнір па праграмаванні – частка вялікага IT-тыдня. За 4 дні ў Гомелі прайшлі тэматычныя бізнес-сустрэчы, майстар-класы і экскурсіі. Асноўная мэта – развіццё галіны і падтрымка маладых талентаў. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».